У новым годзе вас вітае інфармацыйная служба МКТБ. У эфіры навіны час мясцовы. У студыі Інна Пудакевіча. Глядзіце сёння. Бюджет зацверджаны. На пасяджэнні маладзечынскага выканкама разгледжаны і зацверджаны бюджет сацыяльна-эканамічнага развіцця рэгіёна. Безбар'ернае асяроддзе не на словах, на справе. Дэпутат Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь сустрэлася з прадстаўнікамі грамадскіх арганізацый, наведвальнікамі дзённага аддзялення інвалідаў. Спорт для сапраўдных мужчын. Спрэчкі пра тое, дзе ўзнік хакей, не спыняюцца і сёння. Бюджет зацверджаны. На пасяджэнні маладзечынскага выканкама разгледжаны і зацверджаны бюджет сацыяльна-эканамічнага развіцця сталічнага рэгіёна. Ключавыя аспекты пра інвестыцыі, стымуляванне росту прадуктыўнасці працы, стварэнне новых працоўных месцаў, забеспячэнне эфектыўнай занятасці, усебаковае раскрыццё патэнцыялу моладзі. Зыходзячы з гэтых задач, пазначаны напрамкі развіцця раёна. Далей падрабязна. На сваёй апошняй у гэтым годзе сесіі народныя выбраннікі зацвярджалі асноўны фінансавы дакумент раёна. Непасрэдную дзел у сумеснай рабоце мясцовай вертыкалі і райсавета дэпутатаў прыняла дэпутат Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь Людміла Кананович. У аснову разлікаў даходаў бюджэта раёна на 2018 год пакладзены кансерватыўны сцэнарый сацыяльна-эканамічнага развіцця Беларусі. Як і раней, даходная частка казны фарміруецца з падаткаў. Сёлета будзе працягнута работа па фарміраванні дадатковых доходаў, у тым ліку ад пазабюджэтнай дзейнасці, а таксама па распрацоўцы мерапрыемстваў па эканоміі бюджэтных сродкаў. Заработная плата бюджетников должна расти, и вот в 2018 году будут создаваться фонды, в которые будут зачисляться все любые дополнительные сверхплановые поступления и экономия по отдельным статьям расходов в бюджетной сфере. С учетом данных подходов объем бюджета района по доходам прогнозируется в сумме 127 миллионов 374 тысячи и по расходам 127 миллионов 274 тысячи. И профицит сформирован в соответствии с законодательством в объеме 100 тысяч рублей для направления на погашение иных долговых обязательств или другие цели, которые могут возникнуть в течение года. Як і ва ўсе папярэднія гады, бюджэт мае сацыяльны вектар. Грашовыя сродкі будуць накіраваны на патрэбы адукацыі, аховы здароўя, культуры і спорту, ахову навакольнага асяроддзя і добраўпарадкавання населеных пунктаў. Прадугледжана фінансаванне расходаў па жыллёва-камунальнай і сельскай гаспадарцы, пасажырскім транспарце, выплата грамадзянам аднаразовых дармовых субсідый на будаўніцтва жылля. З абласнога бюджэта будуць ажыццяўляцца расходы на пэўныя мерапрыемствы па занятасці насельніцтва, на асобныя патрэбы жыллёва-камунальнай гаспадаркі. Аплата работ па бягучым рамонце ва ўстановах культуры і спорту і капітальным у адукацыі таксама запланавана з абласной казны, гэтак жа, як і расходы на набыццё медыцынскага абсталявання. Работам по замене лифтов, отопительных котлов, теплосетей, также для ремонта объекта водоснабжения, водоотведения также будет производиться за счет средств областного бюджета. И также будет, вот я сказала, финансируется с областного бюджета сельское хозяйство и приобретение транспорта для пассажирских перевозок, включая лизинг. Также централизован фонд охраны природы в областном бюджете. Лозунг «Жыць па сродках сваёй актуальнасці» ў наступным годзе не страчвае. Акрамя таго, усе працоўныя калектывы пры жаданні заўсёды могуць знайсці варыянты, як сэканоміць бюджэтныя грошы і паспрабаваць зарабляць уласныя. У прыклад усім тыя ж установы культуры і медыцыны. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТВ. Выборы 2018 падчас кампаніі па выбарах дэпутатаў мясцовых саветаў азначаецца інтэнсіўная праца нацыянальных назіральнікаў. Пра гэта заявіла ў відэазвароце на сайце ЦВК старшыня цэнтральнай камісіі Лідзія Ярмошына. Кіраўнік цэнтральнага выбарчага камітэта распавяла, што на дадзены момант выбарчай камісіі зарэгістравалі больш за 1500 нацыянальных назіральнікаў. Прычым найбольшую актыўнасць, па яе словах, праявілі грамадскія аб'яднанні. У лідарах БРСМ Белая Русь, Беларускае грамадскае аб'яднанне ветэранаў. Апошні дзень падачы дакументаў адбыўся 31 снежня. Мясцовыя ўлады для гэтага ладзілі дзяжурствы. Вылучэнне кандыдатаў у дэпутаты завершыцца 8 студзеня. Мясцовыя выбары пройдуць 18 лютага. Усяго будзе размеркавана крыху больш за 18 тысяч мандатаў.
Безбар'ернае асяроддзе не на словах, на справе. Дэпутат Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь Людміла Кананович сустрэлася з прадстаўнікамі грамадскіх арганізацый, наведвальнікамі дзённага аддзялення інвалідаў пры раённым цэнтры сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва, іх бацькамі, якія пытанні і праблемы абмяркоўваліся падчас візіту ў рэпартажы нашага карэспандэнта. Аддзяленне дзённага знаходжання для інвалідаў пры раённым цэнтры сацабслугоўвання хутка адзначыць свой 20-гадовы юбілей. Установу наведваюць людзі, якія маюць праблемы са здароўем, але не маюць жадання праводзіць час дома ў адзіноце. Яны вучацца асновам камп'ютарнай граматы з валанцёрам, займаюцца дэкаратыўна-прыкладной творчасцю, стварылі свой ансамбль шумавых інструментаў, выступаюць перад гледачамі і выязджаюць на экскурсіі, а яшчэ прымаюць гасцей. Не так даўно аддзяленне наведала дэпутат Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь Людміла Кананович. «Перадай добро па кругу» – уласны праект нашага парламентарыя. Дэпутат стараецца не толькі з кожным прадстаўніком таго ці іншага грамадскага аб'яднання зрабіць добрую справу, але і выслухаць на месцах канкрэтныя прапановы для законатворчага працэсу. Здесь собрались у нас общественное объединение инвалидов по слуху, по зрению, конечно же, Красный Крест, конечно же, те, кто еще и в своей деятельности, основной деятельностью видят волонтерское движение. Это Белорусский союз женщин, это наша Белая Русь, потому что они тоже всегда рядом с этими людьми и пытаются им помочь. У 2015 годзе краінай была падпісана Канвенцыя аб правах інвалідаў, ратыфікавана Палатай прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь, а ў мінулым зацверджаны план выканання палажэнняў дакумента. Прайшоў год, але зразумела, усе нюансы заканадаўства не заўсёды супадаюць з рэаліямі жыцця. Наша конвенция, которая у нас ратифицирована, состоящая из 4 разделов, не предусмотрена блок, где надо внести изменения, дополнения в законодательство. Поэтому такие встречи проходят во всех регионах нашей страны. В комиссию, в которой я являюсь председателем, поступают уже предложения со всех регионов нашей страны. Мы их обрабатываем, обсуждаем. Вот цель сегодня моя обсудить со всеми заинтересованными эти предложения. Возможно, услышать еще новые какие-то дополнения для того, чтобы усовершенствовать наше законодательство, которое регулирует права инвалидов, жизнедеятельность инвалидов. На сустрэчу былі запрошаны прадстаўнікі грамадскіх арганізацый інвалідаў, службаў райвыканкама, каб абмеркаваць самыя розныя праблемы, з якімі сутыкаюцца інваліды. Гэта немагчымасць уладкавацца на працу і прайсці тую шмрэк па месцы жыхарства, атрымліваць тэхнічныя сродкі па індывідуальных заказах і належную рэабілітацыю. І пастаянна не заўсёды гуманныя адносіны да інвалідаў з боку іншых людзей. Нам бы очень хотелось, чтобы наши ребята, если вдруг останутся одни, чтобы они жили какой-то такой своей компанией, я не знаю, как это сказать, и чтобы они не были обделены дальше вот по жизни. Еще хотелось, конечно бы, чтобы у нас в городе была организована социальная передышка для родителей, у которых в семьях растут люди с ограничениями. Наведвальнікам установы Людміла Кананович уручыла падарункі, выслухала ўсе заўвагі і прапановы наконт дзеючага заканадаўства для людзей з абмежаванымі магчымасцямі. Удзельнікі сустрэчы, між іншым, зрабілі выснову, што цяпер назіраецца пераходны этап ад дабрачыннасці ў адносінах да інвалідаў да пэўнай інтэграцыі іх у грамадства. Алла Маркелова, Алексей Андрыеўскі, МКТВ. Базовая величиня с 1 студзеня 2018 года выросла до 24,5 рублёў. Это прадугледжана пастановай Совета министров от 22 снежня 2017 года, паведамілі СМИ у прэс-службе ўрада. До гэтага базовая величиня складала 23 рублі. Ад базовай залежаць памеры некаторых дапамог, стыпендый, падаткаў, збораў, штрафаў і іншых выплат. Апошні раз базовая величиня змянялася 1 студзеня 2017 года, тады яна павялічылася з 21 рубля до 23. Падаваць надзею і радасць супрацоўнікі пракуратуры Маладзечынскага района не засталіся ў баку ад правядзення рэспубліканскай традыцыйнай акцыі «Нашы дзеці». З падрабязнасцямі наш карэспандэнт. Визит Деда Мороза и Снегурочки для братоў Радзівона и Владислава Василевичаў – один з самых ярких эпизодаў у шэрагу навагодніх падзей. Хлапчукі ўсіх заверылі, што цэлы год яны паводзілі сябе добра, дапамагалі маме і нават падрыхтавалі міні-канцэрт з вершаў і песень. Деду Мороза и Снегурцы заставалася толькі падпяваць дзецям. Тёлочка она лоса, мои летом стойная, зеленая была.
У роли Деда Мороза помощник прокурора Молодежинского района, молодший советник юстиции Святослав Титович, а его казачная помощница – старший инспектор канцелярии прокуратуры Юлия Жук. Серьезные люди у погонах усім коллективом дружно думали над подарунками для детей, якія выховываются у няполной семьи, а так само при сустрэчы пропонували маме допомогу у вырашэнні пытанняў правового характеру, калі раптом узникне такая необходимость. Новый год – это время чудес, поэтому хочется, чтобы чудо пришло в каждую семью и каждому ребенку. Сотрудники прокуратуры Молодежинского района в этом году решили впервые поучаствовать в акции, порадовать детей, которым действительно хочется принести радость. Долго переживали, думали, волновались, какой подарок поднести детям, но все понравилось. Канцтовары, солодкія падарункі, мара сённяшніх хлапчукоў, машина з пультам – усё прыйшлося даспадобы братам Васілевічам, але, як кажуць, не хлебам адзіным. Работнікі прокуратуры не забыліся і пра другі аспект навагодніх святаў – нематэрыяльнага плана. Дед Мороз і Снягурка стараліся пакінуць у гэтай кватэры як мага больш цяпла, дабрыні і атмасферы свята, каб хапіла на ўсе зімовыя канікулы. Навагоднія жаданні Владзіслава і Радзівона Васілевічу збыліся, але не з дапамогай чароўнай палачкі, а па закліку добрых сэрцаў звычайных людзей. Работнікі прокуратуры ведаюць, каб на тварах дзяцей з'явіліся усмешкі, патрэбна зусім нямнога – падараваць ім клопат, увагу і цяпла чалавечай душы. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТВ. Спорт для сапраўдных мужчын. Спрэчкі пра тое, дзе ўзнік хакей, не спыняюцца і сёння. Адны аддаюць першынства Канадзе, іншыя Галандыі. А вось жыхары Маладзечна могуць з упэўненасцю канстатаваць, што ў іх горадзе хакей з'явіўся з уводам у строй лядовага палаца. Падзея гэта адбылася ў 2011 годзе падчас рэспубліканскіх дажынак. Пра будні будучых чэмпіёнаў у нашым наступным сюжэце. Вялікі хакей для патэнцыяльных ігракоў экстралігі пачынаецца спачатку ў спартзале з размінкі, а працягваецца ў пакоі для перапранання. Дапамагаюць хлапчукам сабрацца на лёд тата і мамы. Бацькі спартсменаў – гэта не проста людзі, якія вераць у перамогу. Не. Яны кожны дзень вядуць сваіх сыноў да яе. Хтосьці статую мамаў, будучыя дзяцей, звязвае з вышэйшым хакейным эшалонам. Хтосьці дзейнічае па напалеонаўскаму прынцыпу. Уступім у бойку, а там бачна будзе. Пришли, попробовали на первую тренировку, очень понравилось. Мы до сих пор ходим, болеем хоккеем. Им нравится ребенку, значит, нравится родителям. Командный вид спорта, во-первых. Ребенок сразу в обществе идет с раннего возраста. Тем более, только трус не играет в хоккей. Нарэшце юныя таленты ўсе экіпіраваны, цяпер можна і на лёд. Цвёрда стаят на нагах, а дакладней на каньках умеюць спачатку не ўсе. Вучацца хутка, але гарызантальнае становішча адносна лёду хакеісты прымаюць даволі часта. У некага атрымліваецца лепш і хутчэй, іншым патрэбен час. Перамогі яны абавязкова будуць, а пакуль першае інтэрв'ю будучых Касатонавых, Авечкіных і Фяцісавых. Мне нравится хоккей, потому что здесь интересное задание. А я хочу стать нападающим. Я хочу стать нападающим. Я хочу поехать в Лиду. Хочу там сыграть матч победный. Я хочу казаться очень сильным игроком. Навучыцца ўпэўнена стаяць на каньках – гэта паўсправы. Паралельна дзеці завучваюць хакейную тэрміналогію. Пасы, флінты, буліты, вядзенне шайбы. Работа трэнера – гэта не акадэмічныя 2 гадзіны ў дзень. Гэта той самы творчы пошук, калі ў галаве пастаянна ўзнікаюць і нараджаюцца новыя ідэі, якія або адкідваюцца, або ўвасабляюцца ў розныя кампазіцыі і рашэнні гульні. Самое главное, чтобы удержать детей, надо им сделать такие упражнения игровые, чтобы они играли, чтобы им больше было интересно, чтобы он сюда хотел идти. И самое главное в этом возрасте ловкость, гибкость, что-нибудь, чтобы при падении не было никаких травм. У ДЮСШ «Олимпик» 2011 хоккеем з шайбай займаецца каля 130 дзяцей і падлеткаў. Кагосьці прывялі бацькі, нехта прыйшоў за кампанію з сябрам і застаўся. Але дзверы школы адчынены для навічкоў заўсёды. Трэніроўкі 2-4 разы на тыдзень, спаборніцтвы, зборы – гэта іх стыль жыцця. Таму што хакей для гэтых дзяцей – нешта сапраўды нашмат большае, чым проста гульня з шайбай на лёдзе. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, Иван Бялкоў, МКТВ. Гэта ўсё, пра што мы паспяваем вам расказаць. Новы агляд падзей глядзіце 2 студзеня. Усяго добрага і да сустрэчы.